Вітаем вас! У эфіры «Беларусь-3 навіны культуры» на календары 14 студзеня. І далей у эфіры. Калядны фестываль з удзелам прадстаўнікоў усіх канфесій у Верхнезвінску. Выстава фатаграфіі кітайскай архітэктуры ў нацыянальным гістарычным. Юбілейны канцэрт ансамбля «Харошкі» у Белдзяржфілармоніі, інтэрв'ю з народным мастаком Беларусі і сённяшнім юбілярам Васілём Шаранговічам. Заўтра ў Верхнезвінску пройдзе калядны фестываль «Падарунак з нябёс». Ён пройдзе ў раённым цэнтры ўжо 8-й раз і збярэ каля 300 прадстаўнікоў усіх канфесій рэгіёна, праваслаўных, каталікоў і пратэстантаў. Мерапрыемства светскае і адкрыта як для вернікаў, так і для атэістаў. У фае раённага цэнтра культуры і народнай творчасці будуць разгорнутыя выставы творчых работ выхаванцаў дзіцячай школы мастацтваў, цэнтра дзяцей і моладзі майстроў дома рамёстваў. Пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. Выставачны праект з цыкла «Асабістыя гісторыі» пачаў працаваць у мастацкай галерэі Шчамілёва на Рэвалюцыйнай 10. Інтэр'еры хрушчоўкі і брэжнеўкі, кабінет, гасцёўня, дзіцячая комната нагадваюць, як выглядала паўсядзённае жыццё звычайнай мінскай сям'і ў савецкія 60-е, 80-е гады. Прадметы мінулай эпохі, мэбля, тэхніка, посуд, адзенне, часопісы тых часоў, фотаздымкі, атмасферу мінулай эпохі дапаўняе музыка з пласцінак. Экспазіцыя «Мінская прапістка», частка першая, будзе мяняцца и дадавацца ў адпаведнасці змены сезонаў года и святаў. Предметы эти очень личные. Они как раз несут дух вот того времени, минского времени, так скажем, и энергетику сохранили тех людей, которые нам эти вещи подарили, фонды нашего музея. Здесь есть предметы и известных людей. Например, практически вся, наверное, мебель – это мебель из мастерской заслуженного деятеля искусства Республики Беларусь Леонида Дударенко. А есть предметы, которые приносили совершенно обычные минские жители. Экспозицию таксама дапаўняюць творы вядомых беларускіх мастакоў з відамі мінскіх пейзажаў. На прэм'еру «Чорнай камедыі» заўтра запрашае Купалаўскі тэатр. П'есу моднага сучаснага драматурга Мэцью Макдонаха увасобіў рэжысёр Віталь Краўченка. Спектакль «Вешальнікі» – гэта рэальная гісторыя, увасобленая ў лепшых традыцыях чорных камедый. Што рабіць, калі раптам у жыццё вешальніка ўрываюцца перамены ў выглядзе адмены смяротнага пакарання? Перасэнсоўваць жыццё, шукаць новую дзейнасць ці замятаць сляды. Прэм'еру пакажуць 2 дні запар, заўтра і паслязаўтра. Музычную казку па матывах твораў савецкага класіка Самуіла Маршака «12 месяцаў» заўтра прапануе наведаць Белдзяржфілармонія. Кампазітарам выступіла Ганна Казлова. У пастаноўцы задзейнічаны салісты заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь харавой капэлы імя Рыгора Шырмы. Спектакль для дзяцей пройдзе ў малой зале філармоніі. Твор Александра Астроўскага ў рэжысуры Аркадзя Каца заўтра на сцэне Горкаўскага тэатра ў Мінску. Гэта будзе камедыя «Праўда добра, а шчасце лепш». П'есу Астроўскі напісаў спецыяльна да бенефісу свайго сябра-акцёра. Але гэтая весёлая, смешная, сентыментальная і мудрая гісторыя не стала творам аднаго вечара. Магчыма, гэта з-за яе вельмі пазітыўнага пасылу. Шчасце ёсць, калі ў нашых душах ёсць здольнасць быць шчаслівымі. У гасцях праекта майстры і куміры, зорка аперэты, народная артыстка Беларусі Наталля Гайда. Разам з вядучай праекта Марынай Драгінай яны зазірнуць у фонды Белтэлерадыёкампаніі, каб успомніць кар'ерны шлях артысткі і пабачыць яе ў сямейнай абстаноўцы. Глядзіце праграму заўтра ў 11 гадзін 5 хвілін. Я люблю репетировать. Люблю. Репетиционный период, он же дает полную свободу. Попробовать так, попробовать так. Режиссер дает задачу. Но как ее сделать? Вот он говорит, что нужно. А вот как сделать, это уже ты больше.
Працягваецца прыём заявак на ўдзел у другім міжнародным фестывалі клоунаў «Клоун-шоу 2019», што пройдзе ў канцы красавіка ў Бабруйску. Згодна з палажэннем, паўдзельнічаць могуць тэатры клоунады, міні-тэатры, індывідуальныя выканаўцы гумарыстычнага жанру, а таксама хадулісты не толькі з Беларусі, але і з іншых краін. Галоўнае, каб склад кожнага калектыву быў не больш за 8 асоб. Праграмы выступленняў ад прэтэндэнтаў прымаюцца да 10 красавіка. Пазнаёміцца з архітэктурай паднябеснай гэтымі днямі можна ў Нацыянальным гістарычным музеі. Там працуе выстава «Кітай учора і сёння. Гістарычная і сучасная кітайская архітэктура». Прадстаўлены тут мастацкія здымкі дэкана архітэктурнага факультэта БНТУ, доктара архітэктуры Армена Сардарова. Фотаздымкі зроблены ў Пекіне і Шэньчжэне, а прымеркаваная яна да 70-годдзя заснавання КНР. Працаваць экспазіцыя будзе да 20 студзеня. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Дом Васняцова – куток старой Масквы, які захаваўся да нашых дзён. Цяпер гэта дом-музей, дзе раскажуць, як тварыў і чым натхняўся знакаміты мастак-казачнік. Недалёка ад садовага кальца пасярод звычайных шматпавярховак стаіць терам збярвення. Гэта дом мастака-казачніка Віктара Васняцова, пабудаваны ў 1894 годзе па асабістых эскізах майстра. Унутры ўсё дыхае атмасферай старажытнай Русі. У цэнтры гасцінай стол часоў Пятра I. За ім збіраліся шматлікія госці: Рэпін, Паленаў, Урубель, Левітан, Чэхаў и нават Шаляпін. Не случайно он построил для себя такой дом, как сказочный терем, и убранство комнат тоже выполнено в той же стилистике. Он хотел и в жизни притворить то, что изображал на своих картинах. Ведь в это время он становился одним из самых известных художников-сказочников. Да, он начал это направление в живописи, по сути. На другім паверсе майстэрня з вялізнымі вокнамі. Тут Васняцоў пісаў буйныя карціны. Навокал пэнзлі даўжынёй каля метра, драбіны, з дапамогай якіх майстар працаваў на вышыні. На сценах апошнія працы. Цыкл карцін паэма «Сямі казак», «Сіўка, бурка», «Царэўна жаба», «Кашчэй бессмяротны», самая вялікая «Спячая царэўна» 2 на 4 з паловай метра. Яе Васняцоў ствараў амаль 40 гадоў. З-за памераў гэтай карціны ніколі не пакідалі межаў майстэрні. Убачыць іх могуць толькі госці дома Васняцова. Калі прыгледзецца, усе царэўны падобныя адна на адну. Правобразам іх служыла пляменніца мастака Людміла, таленавітая спявачка і піяністка. Дзякуючы ёй, а таксама і іншым членам сям'і, дом Васняцова з усёй калекцыяй захаваўся да нашых дзён. Убачыць юбілейны канцэрт беларускага дзяржаўнага акадэмічнага заслужанага харэаграфічнага ансамбля «Харошкі» можна заўтра на сцэне Белдзяжфілармоніі. Сёлета сусветна вядомаму калектыву спаўняецца 45 год. За гэты час яны з гастролямі выступалі больш чым у 40 краінах, заваявалі дзясятак узнагарод і прэмій, і ўвесь гэты час кіруе ансамблем народная артыстка Беларусі, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь Валянціна Гаявая. Юбілейную праграму пакажуць на вялікай сцэне філармоніі. Да гэтага спектакля звярталіся ў сотнях тэатраў па ўсім свеце. Вось ужо 400 год п'еса знакамітага іспанскага аўтара Лопе де Вега «Дурнічка» не сыходзіць з тэатральных сцэн. Вось і мінскі маладзёжны вырашыў стаць у гэты шэраг. Напоўненая музыкай і сучаснай харэаграфіяй пастаноўка пра сеньора Актавія і яго дзвюх абсалютна процілеглых дачок глядзіце заўтра. Заслужаны калектыў Рэспублікі Беларусь Гродзенская капэла запрашае заўтра на святочны канцэрт «Навагодні дывертысмент». У праграме заяўлены творы Вагнера, Верді, Чайковскага ды іншых. Калядныя навагоднія творы ў суправаджэнні камернага аркестра выканаюць салісты капэлы. Дырыжыраваць будзе мастацкі кіраўнік калектыву Владзімір Борматаў. Аўтары праекта «Артефакты» тэлеканала «Беларусь-3» шукаюць самыя цікавыя і загадкавыя гістарычныя каштоўнасці, каб раскрыць іх сакрэты. У заўтрашнім выпуску вы зможаце даведацца пра унікальны касцяны крыж часоў Лівонскай вайны, што зараз захоўваецца ў археалагічных фондах Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Невядома ні дата яго вырабу, ні гаспадары гэтай унікальнай работы, ні яго прызначэння. Ці ўдасца аўтарам прасачыць гісторыю крыжа толькі па інфармацыі аб месцы і даце, калі ён трапіў у зямлю. Глядзіце заўтра
1545. Выпадкі, калі археалагічную знаходку можна датаваць з дакладнасцю да аднаго дня, вялікая рэдкасць. 25 верасня 1579 года, у апошні дзень існавання крэпасці Сокал, крыж апынуўся ў зямлі, каб праз 4 стагоддзі стаць археалагічным артефактам. На вялікай сцэне тэатра Якуба Коласа, што ў Віцебску, заўтра пройдзе спектакль «Афінскія вечары». Гэта сучасная гісторыя ў двух дзеях па творы расійскага драматурга Пятра Гладзіліна. Пастаноўку здзейсніў заслужаны дзеяч мастацтва ў Рэспублікі Беларусь Валерій Анісенка. У аснове сюжэта адвечная праблема чалавецтва, праблема бацькоў і дзяцей. Бацька даўно вызначыў лёс 18-гадовай дачкі. Яна павінна стаць сусветна вядомай піяністкай. Але ў размераны рух жыцця гэтай сям'і нечакана ўрываецца бабуля. Яе яскравая асоба і жыццё поўнае прыгод раптам разбурае раней існуючую сямейную ідылію. Полацкі музей традыцыйнага ручнога ткацтва Паазер'я прапануе наведаць выставу рукавічкі «Носім ручкі не марозім». Ва ўсіх усходнеславянскіх народаў і ў беларусаў таксама з даўніх часоў выкарыстоўваліся вязаныя скураныя ці зробленыя з тканіны рукавіцы з адным пальцам. Рукавіцы сяляне рабілі самі або куплялі на кірмашах. На выстаўцы якраз можна пазнаёміцца з узорамі такой вопраткі, зробленай на тэрыторыі Паазер'я. Працуе выстава да канца каляндарнай зімы 28 лютага. І яшчэ, сёння юбілей святкуе прафесар, народны мастак Беларусі Васіль Шаранговіч. Яго ўклад у айчыннае мастацтва цяжка пераацаніць. Заснавальнік музея сучаснага мастацтва, былы рэктар сённяшняй акадэміі мастацтваў. Мы наведалі яго майстэрню, каб успомніць старонкі жыцця мастака і павіншаваць са святам. Васіль Петрович, мы рады вас вітаць і павіншаваць з юбілеем. А вось цікава, як хлопчык з вёскі зацікавіўся мастацтвам? Я з самага дзяцінства быў зацікаўлены ў маляванні. Моя маці ў школе, яна кончыла 6 класаў польскіх, здольна малявала, і яна хацела стаць мастаком. Так і атрымалася, што першую адукацыю я атрымаў ад мацеры. Але што гэта за прафесія мастак у вачах вайскоўцаў? Было цяжкае ўсіх жыццё тады. Гарадок Мядзела, такі маленькі-маленькі, тая самая вёска Мядзела была. І ну, цяпер трохі дамоў пастроілі, 3-4павярховых. Лишь у мінулым годзе там адкрылі вашу галерэю. Якія карціны там можна пабачыць? Практычна, пачынаючы ад маіх яшчэ школьных прац к раману Кузьмы «Чорная земля», ілюстрацыі, гравюры вялікія зроблены на 4-м курсе інстытута. Я сур'ёзна займаўся гравюрай, літаграфіяй і гравюрай усё сваё жыццё. І займаўся акварелью і масляным жывапісам. Для мяне это было проста. Некаторыя, як пачыналі нечым займацца, займаліся адным усё жыццё. А ўвогуле пошук сябе ў мастацтве быў? Канчаючы вучылішча, я лічыўся чалавек пошуку. Што тычыцца малюнка, жывапісу, то я пісаў, рисаваў у рэалістычным стылі. А мне здавалася, што гэта малавата, што надо шукаць нешта новае у рашэнні задач, якія стаяць перад мастаком. Я ведаю, што заўсёды вы марылі быць вольным мастаком. Я ўвесь час працаваў як мастак і як грамадскі дзеяч. І я, канешне, быў папулярны у народа, таму што я ўсё кідаў, каб толькі зрабіць што-небудзь толковае, добрае для другіх людзей. Я стараўся зрабіць гэта творчасцю з аднаго боку, з другого боку, як грамадскі чалавек. І рэктарам, і прарэктарам я быў. Я ж загадчыкам кафедры 17 гадоў прабыў. І я стараўся, каб мастацтва было ў кожным зразумелым. А чаму вы не прадаеце свае працы за мяжу? Не хацеў ніколі. І ніколі не прадаваў. Дарыў некалькі. Многім дарыў на захадзе. Многіх па сяброўству, некаторым проста з-за таго, што яму падабалася нейкая работа. Я яшчэ як вучыўся, аб гэтым гаварыў, што многія стараюцца прадаць на захад сваю работу. Калі работа на душу лажыцца нашаму
чалавеку. Гэта работа больш значная, чым работа на захад. Я лічыў, што калі моя работа да свайго чалавека бліжэй, значыць, гэта настоящая работа. Дзякую, Васілій Петрович, здароўя вам, творчага плёну і дзякую за той вялікі ўнёсак у беларускае мастацтва. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.